Нават у старасці яны будуць пладавітыя, сакавітыя і свежыя, каб абвяшчаць, што справядлівы Пан, цвярдыня мая, і няма ў ім няпраўды. Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, дарагія парафіяне, вось гэтыя словы зацытаваў з літургіі сённяшняе Божае Слова з 92-го псальму, які мы праслухалі. Нашае жыццё павінна быць плодным, і усе імкнемся да старасці, калі Гасподь дазволіць, бо не ўсе якраз дажываюць да старасці, да? Смерць часамі чалавека спасцігае не ў сталым узросце, але нармальны жыццёвы лёс чалавека гэта 80-90 гадоў, ну і прыкладаў вот так, па Божай міласці мы да старасці імкнёмся. Дык вось, каб у старасці нам быць пладавітымі, сакавітымі і свежымі, да, каб абвяшчаць справядлівасць Божую і праслаўляць Бога, і даваць сведчанне пра Яго, што я пражыў жыццё, то трэба нам працаваць і працаваць над уласным сэрцам. Першае чытанне з кнігі мудрасці Сіраха. Па пладах дрэва пазнаюць, як яго даглядалі. Простая логіка. Калі мы хочам здымаць добрыя плады са сліваў, з вішняў, з яблынь, ну, трэба даглядаць. Трэба даглядаць. Калі хочаш у старасці ўбачыць плёны свайго жыцця, праслаўляць Бога і жыць у радасці і свабодзе сэрца, то трэба працаваць, даглядаць уласнае сэрца. Чаму? Бо Гасподзь у Евангеліі кажа, апошні сказ сённяшняга Евангелія. Добры чалавек выносіць з добрага скарбу сэрца дабро, а дрэнны чалавек з благога сэрца выносіць зло. Таксама проста. Не? То, што мы чуем, яно проста, а на самой справе праца над гэтым велізарная. Велізарная, з пакораю, спадзяваючыся на Божую ласку, няспынна трэба працаваць над уласным сэрцам. Таксама Слова Божае мудра нам паказвае, як распазнаць чалавека, да, які багаж яго душы, яго сэрца. Да? Аўтар кажа так: начынне ганчара выпрабоўваюць у печы. Ось калі ганчар лепіць там з гліны вазу ці тарэлку, там нешта, да, і потым у печы закаляецца. Вытрывае гэта, ну туды ў расход, не? Моцная. Вось. А чалавека, кажа аўтар кнігі мудрасці Сіраха, выпрабоўваюць у размове з ім. І кажа, не хвалі чалавека перад размовай, бо такім чынам выпрабоўваюцца людзі. І сапраўды, калі доўгі час мы будуем некія адносіны з кімсьці, так, і слухаем чалавека, то можна ўжо зрабіць некія вывады з таго, насколькі багатае яго духоўнае жыццё альбо беднае. Пра размовы. Адкрые рот, пачынае размаўляць, ну і да, не сильно восхищаешься. Таму што так ёсць. Езус таксама ў гэтым жа сказе, апошнім Евангеліі кажа: бо пра тое, чым напоўнена сэрца, гавораць вусны ягоны. Да? Калі чалавек поўны ў сэрцы сваім багацця духоўнага, дабрыні, ласкі, любові, прабачэння, пяшчоты, і ён гэта нясе сваімі вуснамі, чалавека хочацца слухаць, можа нават не шмат. Часамі ад Божага чалавека, ад добрага чалавека пачуеш толькі некалькі слоў, і гэтага дастаткова. У старцаў, напрыклад, на Афоне там шукаюць парадаў, як павінна быць тое, гена і так далей. А старец адкрывае вусны і кажа: дзіця маё, так, і так. І пайшоў. І все, там столькі мудрасці ў гэтых кароткіх словах.
Там духовное багацце, таму што ён з Господам прабывае, старец. Он прабывае з Господам. І так, як ось у гэтым псальме, нават у старасці, чым старец старэйшы, тым мудрэйшы, але не ад веку гэта залежыць, ад таго, як ён з Богам гэта жыццё пражыў. Ён пражыў увесь час, напрыклад, у манаскім стане, і ўвесь час працаваў над сэрцам, не меў сям'і, не меў свецкага жыцця, ён толькі углыбляўся ў сваю душу. Адтуль яго мудрасць, бо яго сэрца перапоўнена скарбам Божай мудрасці. Ну, вы скажаце, ксёндз Мікалай, это ж монахі, а што нам рабіць? Кожны згодна са сваім пакліканнем, са сваім статусам сацыяльным, бо кожны з нас пакліканы да неба. Этой працы над сэрцам это не толькі для монахам дадзена як заданне, это для кожнага хрысціяніна. У сваім пакліканні. Ты муж, ты жонка, ты айцец, ты маць для дзяцей, да, здабывай эту мудрасць у Господа. Працуй над уласным сэрцам. Нездарма, глядзіце, сённяшняе Евангелие пачынаецца з прыпавесці, калі Езус кажа: «Хіба можа сляпы вадзіць сляпога? Ці ж не зваляцца абодва ў яму?» Такі прыклад сёння апавядаў раніцай на пропаведзі. Знаеце, як я быў малы, вось там, там нешта робіш, да, і нешта ў вока попала, там сарынка некая, чи там, ведаю, некі мусар там, да, і так балюча ў вока, да. Што мы тады робім? Пытаемся дзесьці угледзець самі там нешта, не атрымоўваецца, ляціш да мамы: «Мама, тут вока». Мама так адкрывае вока, глядзіць туда-сюда, і давай, языком прям там начинае даставаць гэту сарынку, пылінку. У чалавечым разуменні так, дапамога бліжняга, да, важная, таму што я не бачу гэта, мне баліць у гэты момант, і хтосьці мне можа дапамагчы. А тут Езус у духоўным значэнні кажа наадварот. Цікава. Чаму ты бачыш шчэпку ў воку брата твайго, а бервяня ва ўласным воку не заўважаеш? Як можаш казаць брату свайму: «Дай, браце, я выцягну шчэпку з твайго вока», калі сам не бачыш бервяна ў сваім воку? Езус як бы мяняе полюс, не? І кажа, найперш у духоўным разуменні, каб бачыць праблемы, недахопы і грахі. Грахі, што это бэлька і шчэпка? Это заганы чалавека, это слабасці. Ён кажа, не бярыся дапамагаць бліжняму, найперш сам вымі, да? Бервянё з вока свайго, а потым старайся дапамагаць бліжняму. Вось гэта іерархія мудрасці Божай, да? Што найперш я працую над уласным сэрцам і толькі над уласным. І калі я духоўна расту, здабываю мудрасць Божую, я магу дапамагаць іншым. Я магу брацца за такую роль. Весці сляпога – это вельмі адказна. Уявіце сабе, дзяцей сёння пытаўся, кажу: «Дзеці, як на пешаходным пераходзе, да, два сляпыя будуць ісці, што можа здарыцца?» І хлопчык адразу кажа: «Аварыя можа стацца». Сляпы сляпога не можа весці. Таму вось гэта найкарыснейшая і самае галоўнае, это моя праца ўласная, да? Паглядзіце, чым жыве свет сучасны, да? Вось гэта крытыка, абмовы пастаянна, нават у нейкіх гэтых палітычных гонках, там партыя над партыяй, там, да? Што яны робяць? Яны заганы адзін аднаго выкідаюць. А вот ты не так зрабіў, а яны не тое, яны не сёе, так далее. Не паддаюць крытыцы ўласнай. А Господь нас учыць не асуджаць, не абмаўляць, не крытыкаваць, а заняцца сабой. Найперш. Займіся сабой, а потым будзеш нешта несці грамадству. Што ты можаш даць бліжняму? Чым ты можаш дапамагчы бліжняму, калі ты сам яшчэ духоўны такі калека? І паглядзіце, якія парады потым даюць тыя ж самыя хрысціяне, да? Ідалапаклонства, магія, чараўніцтва, культызм – это тое, што найбольш аскарбляе Бога ў сучасным свеце, гэтага масава.
А люди, христиане, верующие, практикуючие, порады дают. Иди, там такая бабка молится, заговаривает, там иди, экстрасенс тебе поможет, там еще что-то. Какие ты порады даешь? Кому ты радишь? Что ты радишь? Сам духовний ще калека, не розумієш певних речей, а ти даєш такі поради глупі. Як не ведаєш, то вогуле мовчи лепей. Калі даваць парады, то трэба здабываць найперш уласную мудрасць з Господам, а это здабываецца праз чысціню сэрца. Вока, Езус кажа, каб вока было чыстым, каб слух быў чысты, каб маё мышленне было чыстае, то сэрца маё павінна быць чыстае, і тады ўсё працуе. А ток мы тока чуем сплетні. Маё ухо настроена на сплетні. Там это сказалі, там гэта, а навошта это табе? Я не чую сплетні, яны мне не цікавяць, яны мне не патрэбныя, таму што сплетні засмечваюць маю душу. Я не буду чытаць інфармацыю, якая мне прынясе шкоду. На што мне яе чытаць, калі яна пасеецца ў сэрцы, і мне ўзнікнуць сумнівы нейкія. Навошта? Адкідае это. І Езус кажа, калі вока цябе саблазняе, вырві яго. Таму, мае дарагія, святы Павел апостал у другім чытанні нам, у апошнім сказе сённяшняе другое чытанне, пасланне да карынцянаў, заахвочвае і кажа ясна і проста. Умілаваныя браты, будзьце моцнымі, непахіснымі, заўсёды будучы цалкам адданымі справе Пана і ведаючы, што недарэмная праца ваша ў Пану. То есть тое, што ты працуеш з Господам над уласным сэрцам, будзь цвёрдым у гэтым, непахісным і не сумнявайся, бо гэта праца недарэмная. Вось калі слухаў гэты псальм сёння, яно так глыбока кранула маё сэрца, і так думаю, Господі, як бы хацелася б, калі дазволіш мне дажыць да старасці, быць пладавітым, сакавітым і свежым, каб абвяшчаць, што справядлівы ты, Пан, што ты моя цвярдыня, і няма ў табе, Господі, няправды. Поэтому, моя хорошая, праца над уласным сэрцам найкаштоўнейшая і найбольш прыносіць плод для цябе асабіста. Амин.